Рада даслаць вітанне ўсім, хто мяне бачыць. Традыцыйна з самага ранку мы на старце. Маем намер распачаць чарговы культурна-гістарычны марафон, на фінішнай рысе якога нас чакаюць новыя знаёмствы, свежыя эмоцыі і магчымасць адчуць прыналежнасць да спрадвечнага. Выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю за нумарам 457. Рушым наперад у мінулае поўначы краіны. Вяртаемся на Браслаўшчыну, дзе мы нядаўна ўжо гасцявалі. Мінулі 185 кіламетраў, каб трапіць у вёску Казяны. Паводле тутэйшай легенды, князь Радзівіл, раззлаваўшыся, што ягоны сын тут на паляванні зламаў нагу, абазваў гэта месца Казлянкі. Адсюль быццам і пайшла назва вёскі. Што яшчэ вядома з гісторыі паселішча, распавяду вам пазней. Пакуль жа прадстаўляю тых, хто сёння ў адказе за творчы працэс у студыі гуказапісу. І гэта кампазітар Сяргей Сухамлін і юная спявачка Аліса Доўнар. Аліса, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх прыхільнікаў праграмы «Наперад у мінулае». Калі кампазітар-аранжыроўшчык працуе над песняй, ён улічвае ўсё. Перавагі артыста, яго ўзрост, яго магчымасці і яшчэ шмат-шмат розных дробязяў, пакуль не атрымаецца нешта індывідуальнае. Як усё гэта адбываецца, даведаемся прямо зараз. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўсё-ўсё убачым на свае вочы. Наперад, сябры. Привет, Алиса, очень рад с тобой познакомиться, как и наши телезрители. Что ты можешь сказать о той песне, которая нам с тобой досталась? Когда я услышала оригинал, она мне сразу как-то в душу зашла, потому что слова очень красивые в этой песне. Песня о любви, она прекрасна. Аліса Доўнар, салістка студыі «Малінаўка бай Спамаш», скончыла музычную школу па класе акардэона, лаўрэат і пераможца шматлікіх нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. У рэпертуары песні айчынных і замежных аўтараў. Добрый день вам! День у хату. Добрый, добрый. Проходьте, ставьте свое. А мы не с пустыми руками. И с пирогами вот пришли Ну, до коли вас в ласка, гости. коли ласка, проходьте, проходьте, проходьте. Сідайте, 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 проходьте. Зеленая вишня з-пад кораня вышла, отдала мяне мама, дзе я непривычна. А думаешь, мама, что я тут паную, приди, подивися, як я тут гарую. Ты думаешь, мама, что я тут не плачу, за горкой слязою я света не бачу. Успомни мяне, мама, хоть раз у аўторак, а я цябе, мама, на дзень разоў 40. Успомни мяне, мама, хоть Хоць раз у суботу, а я цябе, мама, ідучы на работу. Успомні мяне, мама, хоць раз у нядзелю, а я цябе, мама, сцелючы пасцелю. Як выйду ў поле, ды гляну на волю, вары, мама, вячэру на маю долю. Вячэру варыла не шмат і не трошкі, няма ў цябе, доню, ні міскі, ні ложкі. Бо міску зламалі, а ложку згубіла. Ідзі туды, доню, каго ты любіла. Як я і казала, мы ў Казянах на Браслаўшчыне. Першы пісьмовы ўспамін пра вёску датуецца 1504 годам. У гістарычных крыніцах вёска згадваецца пад назвамі Козян, Коз'яны. У 1514 годзе паселішча, якім валодалі Зяновічы, уваходзіла ў Ашмянскі павет. У 17 стагоддзі належала шляхецкаму роду Пацаў. У 1686 падкаморы Фелікс Ян Пац перадаў частку сваіх уладанняў віленскім бенедыктынкам, якія ўзвялі ў Казянах грэка-каталіцкую царкву. Паводле рэестру падымнага за 1690 год Пацы ў Казянах з вёскамі валодалі 45 дымамі, бенедыктынкам належала 38 дымоў. А ў мяне вось, дзяўчаты, паглядзіце, які настольнічак з лёну. Ой-ой-ой. Гэта ж я яго вышывала, як замуж ішла. Зато і взяли. Не ўмеючы. Паглядзіце, якія вот тут і вузялкі ўсякія. Але ж свякроўке спанаравіўся, казала, вельмі прыгожы настольнічак. Дык я ж яго усё жыццё берагу. В свое время, когда я як замуж выходила, дык трэба было идти, каб и свекровка знала, что у тебя ручников столько вышитых, картин красивых, наволочки. Так ідеш і в свою хату трэба купить, так ты и свекровцы ж трэба занести на покуте, на икону повесить. Гэтак свякроўкі даўней любілі, каб і есці зварыла смачна, і пашыць умела, і звязаць, але ж яшчэ каб і спець і станцаваць магла. Ой, казалі пра мяне маладзіцу, ой, казалі пра мяне небыліцу, што не молода была, неразумнаю росла, што не умела я ни прасці, ни ткаці, што я молода была, неразумнаю росла, што не умела я ни прасці, ни ткаці, што няма ў мяне чаго надзяваці, што няма ў мяне чаго абуваці. А я молода была, неразумнаю росла, да суседа не пошла пазычаці. А я молода была, неразумнаю росла, да суседа не пошла пазычаці. А пошла я молода лувавіна, обчапалася я вся лапушиной, и поехала, взяла до суседнего села, на беседу я до ямки суседа. И поехала, взяла до суседнего села, на беседу я до ямки суседа. Як заўжды, гасцюючы недзе досыць далёка, мы не забываемся час ад часу вяртацца ў Мінск, дакладней у нашу студыю гуказапісу. Варта зазначыць, што ўдзельніцы аматарскага аб'яднання «Гаспадынька» шчадна захоўваюць і рэалізуюць у рэальным жыцці бабуліны рэцэпты розных унікальных беларускіх страваў. У прыватнасці, усім вядомая нацыянальная каштоўнасць клёцкі з душамі. Абавязкова ізноў накіруемся ў Казяны пасля таго, як завітаем да творчага тандэма кампазітара Сяргея Сухамліна і юнай спявачкі Алісы Доўнар. Цвіце сирень, листья. Смяецца, той гора не знае. Спасибо. Мы закончили с тобой запись первого и куплета, и припева. У тебя достаточно интересные здесь получаются строчки. Вот и этот прием, который я слышу. Да, это горловое пение. Горловое пение. Скажи, пожалуйста, вот ты в дальнейшем планируешь продолжать карьеру певицы, вокальную карьеру, сольную карьеру? Да, потому что я планирую в этом году поступать в музыкальный колледж на эстрадный вокал. Понятно. А какое наивысшее достижение может быть у вокалиста в жизни? Собрать свой сольный концерт, когда будет очень много зрителей в большом зале. Я это постоянно представляю и хочу этого добиться. Ну а мы с тобой продолжаем работать над нашей песней. И сейчас тебе должен помочь весь твой опыт и все то мастерство, которому ты научилась уже к этому времени. Ой, сивый конь бежит, на ним бела грива. Ой, споноравилась, ой, споноравилась мне тая дзяўчына. Ой, споноравилась, ой, споноравилась мне тая дзяўчына. Не тая дзяўчына, як я елічанька. Подай жа, дзяўчына, подай жа, дзяўчына, белую ручаньку. Подай жа, дзяўчына, подай жа, дзяўчына, белую ручаньку. Руки не подала, три слова сказала. Няхай бы я была, няхай бы я жила, кохання не знала. Няхай бы я была, няхай бы я жила, кохання не знала. Бо тое коханне з вечора до рання, як сонейка взійде, як сонейка взійде, кохання разійде. Мы працягваем гартаць старонкі гісторыі вёскі Казяны, што ў Браслаўскім раёне. З 1823 года паселішчам валодалі плятары. Напрыканцы 19 стагоддзя граф Плятар заснаваў каля Казянаў кардонны, лесапільны і гонтавы заводы. На апошнім выраблялася дранка для дахаў. Каля прадпрыемства ўзнікла невялікае паселішча Плятырова. З 1895 года ў вёсцы дзейнічала школа, адна з самых старых у цяперашнім раёне. Да таго ж тут меліся праваслаўная мураваная царква Святога Духа, земскі паштовы пункт, кожную сераду ладзіўся кірмаш. Девчата, а чаго вы гэта прыціхлі? А пойдзем хоровод вадзіць. Ой, обов'язково сходим. Пойдем, А, пойдем. трошки ноги, Ножки заболели. Сидеть. Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка. Кроку робім крок з мінулага ў сапраўднасць, з вёскі Казяны Браслаўскага раёна ў Мінск. І яшчэ крыху пра месца нашай дыслакацыі. Менавіта ў Казянах у 1863 годзе прыпыняўся паўстанскі атрад Ельскага Йоткі, а 12 траўня ён быў разгромлены карнікамі непадалёк ад мястэчка. У нашай жа студыі гуказапісу адбываюцца досыць мірныя працэсы. Там нанова адраджаюць народную песню кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Аліса Доўнар. Драмайте, не драмайте, не будете спать. Ой, где ж поехал мой миленький, крашую шукать? Ой, где ж поехал мой миленький, крашую шукать? Слушай, ну очень здорово, достаточно интересная интерпретация с твоей стороны, вот, немножко неожиданно для меня. И скажи мне, пожалуйста, теперь вот у тебя очень много наград, я не знаю, я даже не смог сосчитать, более 50, нет? Да. Помогает ли это артисту? Да, потому что если у меня уже так много наград, то я и в следующие разы, выходя на сцену, должна преподносить песни прям с точностью, с профессиональностью, чтобы все было на 100%. С каким бы артистом ты хотела бы устроить батл на сцене? Ну, если из заграничных певцов сказать, то мой любимый певец — это Димаш Кудайбергенов с Казахстана. Спасибо. Ну, а мы с тобой продолжаем работать. Капустка моя, качаночки мои, куды Верочка иди, там и бочки мои. Усю бульбочку объели колорадские жуки. Проживем и без бульбы были б только мужики. Ой я, вот так мастерица, шила милому штаны, вышла рукавица. Ой, топнула я и притропнула я, съела 40 пирогов и не лопнула я. А мне с осени не спится голова, дум трашчить, да кого ж мне притулиться, каб зиму легче прожить. Мой миллионок белорус, а я белоруска. Я похожа на гарбуз, я не кукурузка. Сёння мы знаёмімся з гісторыяй старажытнай вёскі Казяны, што на Браслаўшчыне. З восені 1915 года мястэчка знаходзілася ў прыфрантавой зоне на расійскім баку. У гэты час расійскія ўлады перайменавалі яго ў Раманава-Нікольскае. 25 сакавіка 1918 Казяны абвесцілі часткай Беларускай Народнай Рэспублікі. 1 студзеня 1919 яны ўвайшлі ў склад Беларускай ССР, пасля Парыжскай мірнай дамове былі пад Польшчай, а ў 39-м паселішчу вернулі ранейшую прыналежнасць. Праз год яно стала цэнтрам сельсавета Відзаўскага раёна, статус мястэчка панізілі да вёскі. А зараз, дзяўчаткі, пакаштуйце нашага казянскага кваску. Ой, ой, Дякуем, дякуем. Ой, смачный наш квас. Вода ў ярок, цячэ вода ў ярок, кладачку занесло. Кладачка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Кладачка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Иванка не пришел, Иванка не пришел, я до его пойду. Водицы, скрыницы, водицы, скрыницы, я яму отнесу. Водицы, скрыницы, водицы, скрыницы, я не буду, вода шаровная. Люблю Марусю я, люблю Марусю я, Маруся сужана. Люблю Марусю я, люблю Марусю я, Маруся сужана. Цячэ вада ў ярок, цячэ вада ў ярок, вадачку занясло. Вадачка тоненька, вада халодненька, а я маладзенька. Алиса, вот и закончилась наша работа. Спасибо тебе большое за то, что ты привнесла столько нового и интересного в эту песню. Песня великолепная, особенно когда ее переложили на такую эстрадную обработку. Она получилась очень такой загадочной. Песня о любви. Я люблю такие песни петь, конечно. Спасибо за то, что пришла, за то, что старалась, за то, что сделала эту песню такой необычной. Мне очень понравилось, я бы хотел еще с тобой поработать. И с удовольствием это сделаю, если представится такая возможность. На нашых вачах даўнішняя песня набыла новае сучаснае аблічча. Завершылася і супольная вандроўка ў Казяны, што ў Браслаўскім раёне. Цяпер мы будзем ацэньваць «Цвіце сірань» ва ўвасабленні Алісы Доўнар. Я ж прызначаю спатканне праз тыдзень. Праедземся па краіне ў пошуках новых знаёмстваў і яскравых уражанняў. І не стамляюся нагадваць, што ўсе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Цвіце сирень, цвіце сирень, листя опадає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. А я молода дівчина, всього розпознала, вечеранки не доела, ночі не доспала, вечеранки не доела, ночі не доспала. Возьму руки я перстенок, сяду ля ваконца. Мае вушки не драмали, а ўжо сходит солнце. Мае вушки не драмали, а ўжо сходит солнце. Не драмайте, не драмайте, не будете спать. Ой, где ж поехал мой миленький, крашую шукать? Ой, где ж поехал мой миленький, крашую шукать? Цвіте сирень, листя опадає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Поехали. Меня любят собачки. Вячорки. Ну што ж яны не ідуць? Я ўжо замарылася. Поехали. А говорить, что меня Довнар Алиса зовут, да. Яшчэ шмат, шмат, шмат. Только не плачь.